душу раптам скруха да глибінь праняла, грешнік, який на крижі задихався, з надією позірк скеровав на Христа. Єзус, помни про мяне, коли прийдеш у своє володарство. Єзус, помни про мяне, коли прийдеш у своє володарство. А сёння мы тым злочинцам подобны, бессильный бунт часто ў сэрцы кипіць, але як той, што вісеў праворуч, і мы прызнаймо, Боже, слушно терплю. Єзус, помни про мяне, коли прийдеш у своє володарство. Єзус, помни про мяне, коли прийдеш у своє володарство. Крыж збавлення, крыж адзіны, дзе прыбіты быў бязвінны, як ягнятка найцішэйшы, наш Збавитель наймілейшы. З дрэва збаўцы кроў сцякае, нашыя грахі змывае. З дрэва збаўцы кроў сцякае, нашыя грахі змывае. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. З Духом Твоїм. Судді, Пане, тих, хто мене осуджає. Змагайся з тими, хто змагається со мною. Возьми щит і зброю, ды приди мне на допомогу. Пане, моц моя і збавлення. Гэтымі словамі Святого Писання пачинаем святую мшу, перажываючы панядзелак Великага тыдня. І на пачатку прадставім Пану Богу нашыя просьбы, інтэнцыі, адчыняючы нашы сэрцы на Божую ласку, на Божую бясконцую любоў, міласэрнасць, якая праяўляецца у нашым Збаўцы Езусе Христе, які ахвяраваў самога сябе дзеля нашага збаўлення, дзеля мяне і цябе. Удзячная за гэтую ахвяру і за гэтую бясконцую любоў прадставім Богу нашыя інтэнцыі, адчыняючы нас на Божую ласку, якая плыне з гэтай Еўхарыстыі. А падчас імшы канцэлябраванай адзін са святароў моліцца за памерлага Геннадія Юрэвіч, другі святар моліцца за памерлага Антонові Фелікса і за ўсіх памерлых сям'і, успамінаючы 30-й дзень пасля іх адыходу да вечнасці. І будзем прасіць Божай міласэрнасці, каб Ён прыняў іх да сваёй хвалы ў небе. А на пачатку перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру.
Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учэнкамі, занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuйся над нами. Chryste, zmiłuj się nad nami. Христе, zmiłuйся над нами. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuйся над нами. Молимся. Усемогутный Боже, без Тебе мы недосконалые, слабые, тому просим, каб Ты умацаваў нас праз муку Твайго адзінароднага Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Ісаї. Гета кажа пан: «Вось слуга мой, якого я потримаю, вибранник мой, якого уподобала душа моя. Я спасмав духа свого на його. Ён прийняще народом правосуддя. Не буде кричать і не буде ускликать, на вулиці не буде чутно голосу його. Ён не зломить надломленной тресницы и не погасит тлеющего кноту. Для правды принесе он правосудие, не ослабне и не надломится, покуль не установить правосудие на землі, и наказу ягоних чекають острови. Так говорить пан Бог, який створив небеси і простору, який умацував землю і те, що виходить з її, даючи життя народу, який на йой, і дух тим, хто по йой ходить. Я, пан, покликав тебе у справедливости, и узял тебе за руку, и сформовал тебе, и учинил заповедом для людей, світлом для народов, каб ты открыл вочі сляпим, і з в'язниці вивів полонних, з дому зневолення тих, хто живе у темрі. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Он моє світло і моє збавлення. Он моє світло і моє збавлення. Он моє світло і моє збавлення. Кого ж мені бояться? Панахова життя моєго, кого ж мені полохаться? Он моє світло і моє збавлення. Коли злочинці пойдуть супроть мене, каб знищить тіло моє, яны самі мої вороги, неприятелі, спотикнуться і упадуть. Пан моє світло і моє. Сябра да Езуса, яна бярэ каштоўны алей і намашчае ногі Езусу. І гэта момант, калі Езус кажа, што яна гэта учыніла на момант маёй смерці.
на майго пагрэбу, маіх пахарон. Юда Іскарыёта, ён быў абураны. Як чуем, можна было прадаць гэты алей за 300 дэнараў і раздаць убогім. Але Езус кажа, пакінь яе. Гэта быў момант, які папярэджваў Вялікую Пятніцу, калі Езуса ўкрыжавалі і злажылі ў гробе. У традыцыі яўрэяў было намашчаць памерлых, а шабат, і яны не паспявалі намасціць цела Езуса. Гэта быў момант намашчэння на смерць і пахаванне Езуса. Умілаваны ў Хрысце Пану, браты і сёстры, перажываем Вялікі тыдзень. І варта запытаць самых сябе, чи я сапраўды іду побач Езуса? Чи я злучаюся з Його цярпеннем, з Його мукай? Чи я удзячна Яму за гэтую ахвяру, якая мяне абмыла з маіх правін і нанова адрадзіла мяне да годнасці Божага дзіцяці? Чи я удзячна Яму за гэтую бясконцую любоў, якую Ён ахвяруе дзеля мяне? Чи я магу быць таксама удзячны Богу сваім жыццём за гэта? Юда ж быў абураны ахвярай Марыі. І мы часамі, можа, таксама не разумеем ахвярнасці другіх людзей у адрес Бога чи Касцёла. Мы можам быць удзячнымі, хто дарагі нашаму сэрцу, мы можам дапамагаць блізкім, родным, і гэта вельмі добра. Але чи я магу быць удзячным і ахвярным дзеля Бога? Чынячы ўчынкі міласэрнасці маёй дабрыні і, можа, нейкай фізычнай дапамогі, матэрыяльнай? Чи я разумею, што калі гэта я чыню ад сэрца, чынячы дапамогу бліжняму, я гэта самае чыню і Пану Богу майгму Айцу. Будзьце міласэрнымі, як Айцец наш міласэрны. Будзем жа і мы удзячныя Богу за ахвяру свайго Сына, які абмыў нас сваёй крывёю і ўвёў да годнасці Божай сям'і. Просім жа Езуса Хрыста, нашага Збаўцы, каб уліў у нашыя сэрцы гэтую моц і мужнасць, каб мы, ідучы праз сваё жыццё, былі годнымі гэтай назвы Божых дзяцей. Аман. Бог кожны дзень аказвае нам сваю любоў і міласэрнасць. Спадзаючыся на Яго дабрыню, просім у Яго аб патрэбных ласках. Молімся за хрышчаных, каб у гэты перыяд праз малітву, пакаянне і дзейсную любоў яны аднавілі сваё рэлігійнае жыццё. Цябе просім. Молімся за народы ўсёй зямлі, каб не злоўжывалі навуковымі дасягненнямі, але выкарыстоўвалі іх дзеля супольнага дабра чалавецтва. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія жывуць у граху, каб даверыліся Божай міласэрнасці і паядналіся з Хрыстом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, якія не знайшлі сямейнага цяпла, каб, нягледзячы на цяжкасці, яны выраслі добрымі і сумленнымі людзьмі. Цябе просім. Молімся за Геннадія Юрэвіч, за Антановіч Фелікса.
у 30-й дзень пасля іх смерці і за ўсіх памерлых сям'і Юрэвіч і Антановіч, каб Пан Бог у сваёй любові і міласерднасці прыняў іх да сваёй хвалы ў небе, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў святой літургіі, каб мы з верою і любоўю прынялі Хрыста, прысутнага ў Эўхарыстыі, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Выслухай, Пане, малітвы Твайго люду, які схіляецца перад Табою, і ў дабрыні Тваёй надзялі яго дарамі, аб якіх ён просіць. Праз Хрыста Пана нашага. Amen. Jezu, Ty увесь кров'ю залитый, за нас теками на крыж прибитый, болем нестерпным свой зрок змрочил, голову схилил, заплющивши очи. Сердце Твое живая рана, что на избавление нам даровано. Сердце мое до своего сближь сердца, хай у грудях Твоих яно б'ється. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і усьому Костьолу Святому. Милосердный Боже, глянь ласкаво на ахвяру, что мы Тебе складаем, и учини, каб мука Твоего Сына, праз якую Ты знял з нас осуджение, дала нам удел у житті вечным, праз Христа Пана нашого. Пан з вами. З Духом Твоїм, Угору в серці. зносим їх до Пана, Подякуємо Пану Богу нашому. благо Та і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага, набліжаюцца дні Яго збавеннай мукі і слаўнага з мёртвых паўстання. Дні, калі мы ушаноўваем перамогу Хрыста над адвечным ворагам і ўспамінаем таямніцу нашага адкуплення. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Твой, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы краніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету,
якая за вас і за многіх будзе проліта, дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб жыцця и келих збавлення, дзякуючы, што учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых тело и кроў Христа, Дух Святы собрал у одно. Памятай, Пане, про касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, со святым Юзафам яе абраннікам, со святымі апосталамі, святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Просім Айца Небеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твоё владарства і моцы хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. С Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благословленая, пакліканая на вечеру ягоною. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
саді алівни, як твой від мені дивний, в образ сумний бачу, Єсус Бог мой плача, под кривавий проливає, боль і страх його стискає. Ах, Єсус став млети, был он близкий смерти. Келих муки горькой он принял покорно, каб Отца прославить и народ збавить. Там ангел з ним розмовляє, предпокутай узмацняє. Ах, Єзу мой Пане, стомлений змаганням, в учні засинають, збавцю покидають, зрадник надиходить, жауніров приводить, поцілункам свого Пана видає на катування. Ах, Єсу мой Пане, скутий кайданами, не судом Пілата збавця був розп'ятий, смерть прийняв у муках, звідав ганьбу і смуток. Мої вчинки то зробили, до крижа його прибили. Пан терпів невинно за мої провини. Молимся. Боже наш Отче, наведай своих верных и отули своею чулою любовью наше сердце, освяченное евхаристичною хвярой, каб с Твоею допомогою мы заховали збавенные дары, які з Твоєї ласки отримали, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христуса. Дякуєм Пану Богу. Ангел Панський звістував Панні Марії, і почель вас Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą,
światłość wieku i stanie im świeci. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wieku i stanie im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.